столице открылась фотовыстава Александра Барадуліна, першага савецкага фотографа, які пачаў працаваць з такімі часопісамі, як Vogue, Time і Playboy. Яго фотапраект «Рускія дзяўчыны» для апошняга падняў продаж часопіса па ўсім свеце на 30% і прынёс фотографу славу. Александр Барадулін працаваў з Арнольдам Шварценеггерам, Энді Уорхалам, Романам Паланскі. Яго работы ацэньваюцца ў дзясяткі тысяч долараў. У галерэі «Універсітэт культуры» Палац Республікі экспануюцца больш за 200 арыгінальных работ. Гэта фотаграфіі жыцця Нью-Йорка, Парыжа, ранняга і позняга СССР.